Вітаю всіх! Історик Андрей Берестовский. Протягиваем разглядать мемориальные могилки города Минска. Мы находимся на бульваре Толбухина, недалеко от гадзіннікавага завода, где у годы Другой Сусветной войны находился лагерь советских военнополонных. Вот перед нами мемориал похования 10 тысяч ці нават больш советских солдат, з яких вось толькі каля сотні тут апазнаны. Гэта, як мы бачым, не просто могілкі як нейкі сімвал, а менавіта рэальныя могілкі. Прычым цікава, што яны знаходзяцца на тэрыторыі парка у бульвары Толбухина. І далей, вось на даляглядзе я зараз навяду, знаходзіцца яшчэ одно пахаванне танкістаў, савецкіх танкістаў, якія ўжо ў 1944 годзе прыехалі сюды штурмаваць Мінск. Цікава, што будынак, на які я зараз таксама навяду, Незалежнасці 93, які тут на даляглядзе, гэта была мяжа горада Мінска. Іншымі словамі, сам лагер і вось гэты мемарыял і тое пахаванне танкістаў 44 года, гэта ўсё тое, што адбывалася па-за межамі Мінска. Крыху параўнанне з іншымі мемарыяламі. Недавно я здымаў яшчэ одно невялічкае відэа пра брацкія могілкі салдат Першай сусветнай вайны 1914-18 годов. Той мемарыял знаходзіцца на вуліцы Веры Харужай. І адразу хочу попросить прабачэння у сваіх гледашоў, што я абяцаў выкласць адначасова і відэаролік, і фотаздымкі адным файлам, але я неяк пропусціў інфармацыю, што YouTube ужо такую магчымасць не дазваляе, таму усіх адрасую за фотаздымкамі на мой блог Андрэя Берестовскага, які можна знайсці ў інтэрнэце і дзе будзе выкладзена больш падрабязна інфармацыя пра розныя мемарыяльныя могілкі Мінска. І так, акрамя гэтых мемарыяльных могілак ёсць яшчэ брацкія могілкі, пра якія быў таксама відэаролік у YouTube. Ёсць могілкі у Масюкоўшчыне. Не трэба блытаць, я маю на ўвазе мемарыяльныя могілкі, не трэба блытаць з вясковымі могілкамі Масюкоўшчыны, паміж якімі ёсць пэўная адлегласць каля 2-3 кіламетраў. Вось. І што можна зазначыць, што брацкія могілкі і вось гэтыя могілкі, якія перад намі, яны з мемарыяльных найбольш дагледжаны. Но можна сказаць, што нейкая дагледжанасць ёсць і ў могілках Масюкоўшчына мемарыяльных. Бо пахаванні часоў Другой Сусветнай вайны любяць прывязваць менавіта да патрыятычнага выхавання, і таму за такімі могілкамі звычайна больш даглядаюць. У чым можна яшчэ параўнаць адрозненні? Гэтыя могілкі, як мы бачым, пліты кампактна складзены ў адным месцы, а тэрыторыя вось пахавання, яна так па перыметру займае некалькі дзесяткаў метраў. Што датычыцца Масюкоўшчыны, дзе таксама былі пахаваны савецкія салдаты, то там апазнаных салдат практычна няма, менш за дзесятак чалавек, але тэрыторыя значная. Ну і брацкія могілкі, як я ўжо заўважаў у папярэднім відэа, таксама мемарыяльныя пліты на невялічкім перыметры, але сама тэрыторыя агароджана. І Масюкоўшчына, мемарыяльныя могілкі, таксама агароджаны. Тут ужо агароджа няма, людзі ходзяць куды ім трэба, як мы бачым, машыны ездзяць, тут побач людзі могуць адпачываць, піць піва, хоць гэта забаронена законамі Беларусі, рабіць на вуліцы не ў нейкім рэстаране альбо кафе. Ну і могуць проста выгульваць дзяцей.
перед тем, як тут снимал видеоролик, невеличкая группа детей подбегла, ритуально кланялись померлым, лазили по гэтых плитах. Тому, ну, як мы бачим, тут уже нема таких ось такого элемента сакральности, як бывает звычайно звязано з могілками. Ось такий невеличкий відеоролик. Тема пахаванню на вулиці Толбухіна і інших меморіальних могілок частково распрацавана сучасними беларускімі гісторыкамі, такімі як, напрыклад, Олег Усачоў. Ось ёсць інфармацыя ад яго і ад іншых гісторыкаў на сайце Мінск стары і новы. Ось там інфармацыя, якую я выкладаю, яна такая дадаткова абагульняючая, чым навукова-даследчая. І ўсё гэта можна будзе знайсці на маім сайце блог Андрэя Берастоўскага, дзе я збяру асобным артыкулам некалькі мемарыяльных могілак, і дзе можна знайсці дадаткова фотаздымкі, і можна будзе убачыць нават надпісы даволі добра на гэтых плітах і на плітах іншых могілак. З вами быў гісторык Андрэй Берастоўскі. Відэа знята у не вельмі прыемны дзень, дзень нараджэння Адольфа Алаізавіча Гітлера, дзякуючы якому, вось часткова дзякуючы якому адбыліся ўсе гэтыя сумныя падзеі. І гэта 2018 год. Да сустрэчы.